Расонскі раён стане сапраўднай тэрыторыяй памяці героя Савецкага Саюза і героя сацыялістычнай працы Пятра Міроновича Машэрава. Пра гэта заявіў старшыня віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў падчас урачыстасцяў з нагоды стагоддзя выдатнага дзяржаўнага дзеяча Беларусі. Прадстаўнікі ўлады, дэпутаты, ветэраны і моладзь склалі кветкі да бюста Пятра Машэрава ў Віцебску. Маштабная асоба, таленавіты кіраўнік, памяць пра якога жыве ў сэрцах людзей. І памяць гэтую неабходна перадаваць маладому пакаленню. І менавіта музей у Расонскім раёне, дзе Машэраву прысвечана мемарыяльная зала, стане месцам правядзення патрыятычных акцый. Сёлета музей чакае маштабная рэканструкцыя. К сожалению, с годами музей, который в свое время и патронировал Петр Миронович Машэров, уже в неприглядном состоянии находится. Принято решение, мы изготовили проектную документацию, полностью восстановить музей, привести его в идеальное состояние, благоустроить территорию прилегающую, сквер, могилу матери Машэрова. Все это сделать в едином комплексе. Што тычыцца малой радзімы Пятра Машэрава, Сенеччыны, дзе па паведамленнях СМІ быццам бы захаваўся дом сям'і Машэравых, то гэтую інфармацыю яшчэ будуць дасканала правяраць і шукаць дакументальнае пацвярджэнне.